На шляху да светлай мэты выратавання жыцця прадстаўнікі мужнай прафесіі ў сваёй нялёгкай справе сутыкаюцца з рознымі цяжкасцямі. Але іх памкненні недарэмны, кажа Анатоль Мацюхевіч. Большую частку жыцця мужчына аддаў пажарнай службе і ніколі не пашкадаваў, што абраў шлях выратавальніка. Але такі выбар трэба рабіць свядома. Работа действительно нелегкая, она и знаний требует, и здоровья, и стрессы. Это больше всего и грязи всякой, и человеческое горе. Человек должен быть дисциплинированным, я считаю, крепким, дисциплинированным, порядочным, честным, любить свое дело. Сёння брэсцкая ветэранская арганізацыя абласной суполкі «Ратаўнік» налічвае больш за 1000 ветэранаў. Гэтыя людзі лепшыя гады свайго жыцця аддалі высакароднай і адказнай справе – абароне і выратаванню людзей. Зараз яны на заслужаным адпачынку. Занимают наши ветераны активную позицию и после выхода на пенсию. Они участвуют у нас во многих общественных мероприятиях, передают опыт молодым специалистам, участвуют в церемонии принятия присяги, выступают в наших трудовых коллективах. На паніхідзе ў гарнізонным саборы ветэраны службы і сённяшнія супрацоўнікі ўспомнілі і памаліліся за тых, хто аддаў сваё жыццё пры выратаванні іншых. Любая служба, в том числе и служба по чрезвычайным ситуациям, это в первую очередь традиции. Традиции составляют наши уважаемые ветераны. И безусловно, замечательно, что есть такой день, когда мы можем, привязавшись к конкретной исторической дате, чествовать тех людей, которые стояли у истока, в данном случае создания службы по чрезвычайным ситуациям, Министерства по чрезвычайным ситуациям. Цяжка пераацаніць важную справу, якой яны служаць. Тысячы праведзеных выратавальных аперацый у нашай краіне – гэта вынік працы сапраўдных прафесіяналаў, шчыра адданых выбранай справе. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».